У один бок, у другі, уверх, униз і знов. Доброго ранку, сябри! Салют усім! Рада вітати вас у нашому доброранку. А ми тут вочки тренуємо. Ми кожен день робимо таку зарядку. Хутко пойдем до врача. І не хочеться, каб ён сказав, що у нас зрок погоршився. Тому простій робити таку зарядку і частуватися смачними вітамінами. А смачні вітаміни – гэта морква, яблуки, ягоди. Менше сидіти перед комп'ютерами, да й з телефонами. І обов'язково сачить за своєю спинкою. Сядеш, ті ідеш, спинку ровно тримай. Гэта і пригоже виглядає, і корисно для здоров'я. А зараз, хлопчики і дівчинки, виконайте моє самое любимое практикування. А гэта якое? Спочатку часто-часто поміргаємо, а після широко розплющимо очки і уважливо поглядим перед собою. Давайте, сябри. 3-4. Часто-часто міргаємо, а потім розплющуємо очки і глядім. Аліса, що бачиш? Своїх сябров, Касю, Лесіка і усіх глядачів, які сьогодні зібралися поглядіти наш доброранок. Сябри, а ви нас добре бачите? Я чудовно бачу, що многі глядачі зараз сидять на канапі разом зі своїми хатніми годованцями, котиками і собачками. Ой, мені вельми цікаво, а як нас бачать хатні годованці? Може, комусь треба прописати окуляри? Давайте поцікавимося разом. Давайте. Ось як, наприклад, бачать кошечки. На гэтае пытанне ёсць дакладны адказ. Навукоўцы даўно вывучылі зрок кошак і прыйшлі да высновы, што яны не вельмі добра адрозніваюць колеры, але лепш бачыць па баках. І для гэтага ім не трэба паварочваць галаву. Кошки вельмі любяць гуляць па начах. Як же яны бачаць без святла? Каты і кошкі у 6 разоў лепш за чалавека бачаць у цемры. Калі мы не бачым нічога, ці толькі контур, нашы коцікі-гадаванцы цудоўна арыентуюцца. А як жа бачаць сабакі? Я ведаю, што яны не бачаць чырвонага колеру. Да таго ж яны не адрозніваюць яшчэ і аранжавы колер. А якія ж колеры тады яны бачаць? Яны цудоўна адрозніваюць блакітны і фіялетавыя колеры. А яшчэ сабакі могуць распазнаваць 40 адценняў шэрага. Вось гэта здольнасць. А ведаеце, як бачаць птушкі? Я ведаю, што ў них вельмі добры зрок. А колеры яны адрозніваюць? Колеры адрозніваюць. І выстрыляе зрок у іх значна больше, чым у людзей. Вядома, яны ж на высокіх дрэвах сядзяць і на дахах дамоў. Напрыклад, голуб, які сядзіць на 5павярховым доме і глядзіць уніз, бачыць нават самыя дробныя шчылінкі ў асфальце. Нішто сабе. А які зрок у пчол, ведаеце? У пчолак павінны быць вельмі добры зрок, каб убачыць самыя прыгожыя кветачкі. Зрок у іх добры, а вось замест чырвонага колеру яны бачаць сіні. Як добра, што мы адрозніваем усе колеры. І таму зараз можам паглядзець прыгожы мультфільм. Ой, я так сумую па матыльках. І вельмі хачу, каб хутчэй лета прыйшло. А я не хачу, каб зіма скончылася. Я яшчэ не накатаўся на санках, не нагуляўся ў снежкі. А вы ведаеце, што некаторыя матылькі адлятаюць у вырай? Ой, быць такога не можа. Матылькі ж не птушкі. А такія ёсць. Напрыклад, матылёк махаон заўсёды адлятае ў цёплыя краіны. А як жа махаоны знаходзяць дарогу? Як не баяцца ветру? Да гэтага часу гэта застаецца загадкай прыроды. І ці на вялікую адлегласць махаоны адлятаюць у вырай? Так, 3000 кіламетраў. Прычым зімуюць яны з года ў год на адных і тых жа дрэвах. Спачатку ляцець вялікая сям'я матылькоў-махаонаў. А на другі год па такім жа маршруце ляцяць іх дзеткі. Няўжо матылькі, як і птушкі, збіраюцца ў вялікія зграі? Здорава было б гэта ўбачыць. Цяпер я буду уважліва прыглядацца да матылькоў і пытацца, ці не збіраюцца яны ў вырай. Лепш добра падрыхтавацца да сустрэчы матылькоў з выраю. А як? Можна пасадзіць прыгожыя кветкі каля дому, а матылькі іх вельмі любяць. Мы так і зробім. Пасадзім кветкі з
самых прыгожых колераў і самага цудоўнага водару. А вы ведаеце, якімі незвычайнымі бываюць матылькі? Мне вельмі падабаецца матылёк зебра. І праўда, узор на ягоных крыльцах нагадвае палоскі зебры. Яшчэ матылькі гэтыя умеюць шыпець. Так робіць маё знаёмае кацяня, калі яму нешта не падабаецца. Так робіць і матылёк зебра, калі адчувае нейкую пагрозу. А я аднойчы бачыла матылька, у якога на крыльцах быццам напісан нумар 88. Некаторыя лічаць, што гэта напісаны знак бясконцасці. А На такую прыгажосць можна глядзець і глядзець. А мне падабаецца незвычайны шкляны матылёк. Ёсць такі, у яго празрыстыя крыльцы. Ён вельмі хітранькі. З такімі крыльцамі яго не проста заўважыць на кветачках. А як вам такі матылёк? Адразу і не зразумееш. Падумаеш, што гэта звычайны апалы лісточак. Столькі загадкавых істот тоіць прырода. Іх усіх і не ўбачыць. Затое у дабраранку ёсць такая магчымасць. Мы, як заўсёды, рыхтуем для вас, сябры, самую цікавую і карысную інфармацыю. Я прапаную паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Мне зараз патэлефанавала моя сяброўка Марынка і папрасіла ёй дапамагчы. А ў чым? І мы будзем дапамагаць. Марынка ўсё робіць вельмі павольна. І-за гэтага нічога не паспявае. Будзем рабіць усё разам ці за яе? Не, Марынка так не хоча. Яна просіць, каб мы яе навучылі рабіць усё хутка. Мы дапаможам ёй? Я падзялюся сваім спосабам. Марынка, калі ласка, слухай вельмі уважліва. Каб усё рабіць хутчэй, я складаю сабе план. І што ты ў ім пішаш? Спачатку самыя важныя справы, а пасля менш важнейшыя. І пры чым тут хуткасць? Просто я пачынаю з самага складанага, больш думаю, разважаю, а калі такая справа будзе завершана, раблю больш лёгкае і знаёмае. Тады ўсё ідзе хутка і па плане. І здаецца, што любая справа ідзе хутчэй? А так яно і ёсць. Усё ідзе быццам па масле. Ёсць нават такая прымаўка. А я, калі нешта не атрымліваецца, прашу дапамогі ў сваіх лепшых сяброў. Правільна. Не трэба саромецца прасіць дапамогі. І сябрам прыемна будзе табе дапамагчы. І твая справа атрымліваецца хутчэй. Марынка, мы табе дапамаглі сваімі парадамі. Давай сёння мы табе дапаможам, а пасля ты паспрабуеш скласці свой расклад важных спраў. І будзеш яго прытрымлівацца. Марынка, а якая самая важная справа ў цябе на сёння? Падрыхтаваць нешта для школьнай выставы. З гэтым мы справімся разам. Толькі пасля заняткаў. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм. Сябры, а якія справы у вас на сёння запланаваны? Мы ўпэўнены, што ўсё цудоўна атрымаецца. І яшчэ адна парада ад нас. За любую справу бярыцеся ў добрым настроі. Давайте дамовімся пра нашу важную сустрэчу на заўтра. Усе цудоўна ведаюць, што з самага ранку мы, як заўсёды, сустракаемся У нашым добраранку!